бясчотнай усмешкай пред дітьми стоїть, а серце святое за грешних болить. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Питаються діти, откуль пані ти? Приходжу я з неба, каб нищить грех злий. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Ми хочем послухать Твоих, Маті, слов, каб Бог нас любив, як справдних синов. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Молитвы и просьбы до Пана несем, и души очистим, покуты огнем. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Марія. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Я князь забитая, годная принять моц и богатие, и мудрость, и силу, и пошану, и хвалу, и благословление, и Ему хвала и панование на веки вечные. Розпочнемо, дорогі брати і сестри, гэту антифону на уваход, святую імшу у перший четвер месяца. Сёння асаблівы спосаб, адна з інтэнцый гэтай святой імшы, молімся аб новых і шматлікіх пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця і да паклікання ў працы місійнай. Другі святар моліцца ў інтэнцыі за святой памяці Уладзіміра Швабовіча у другую гадавіну пасля яго смерці, выпрошваючы для яго Божай міласэрнасці і вечнага шчасця ў небе. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся
Помолимся. Усемогутный, вечный Боже, Ты все пожадал одновить у Своим наисвятейшим Сыне во Иисусу свету. Ученика пусть створение вызвольне з неволи граху, служила Тебе без конца Тебе прославляла. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі во водарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Czytanie Kniги Дзеł Апостолов у тыя дні, калі слуги прывялі апостолаў на месца пасяджэння, перша святар спытаўся ў іх: ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Єрусалем вучэннем вашым і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека. Пётр і апостолы адказалі: трэба слухацца Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Езуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваю, як уладара і збаўцу, каб даць Ізраілю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў, і Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухмяны Яму. Калі пачулі гэта, разгневаліся і вырашылі іх забіць. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх вуснах. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Щасливий чоловік, який на Його сподяється. Нещасний покликав, і Пан Його вислухав. Обличчя Пана супроть тих, хто чинить зло, каб пам'ять про їх стерти із землі. Яни кличуть, і Пан чує, і од усіх бідів їх вибавляє. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Близький Пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом Йон збавляє. Шмат нещастя у праведного, але од усіх його ратує Пан. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ти повірив, Тамаш, тому, що убачив мене, каже Пан. Щасливі тие, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. Хто приходить з вишині, той і єсть над усіми. Хто з землі, той земний, і говорить по-земному. Хто приходить з неба,
Той і ёсць над усімі, і што бачыў і чуў, пра тое сведчыць, але сведчання ягонага ніхто не прымае. Той, хто прыняў ягонае сведчанне, пацвердзіў, што Бог праўдзівы. Бо той, каго паслаў Бог, гаворыць словы Божыя, бо без меры дае Бог яму духа. Айцец любіць сына і ўсё аддаў у рукі ягоныя. Хто верыць у сына, мае жыццё вечнае. Хто ж не верыць у сына, не ўбачыць жыцця, але гнеў Божы застанецца на ім. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Да Бога Отца про заступництво у воскреслого Пана узнесем наши молитвы. Молимся за святый Костел, каб обвящал свету з мертвых повстання Христа и был свідком Его перемоги над смертью. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за святаров и особо консекрованные, каб имкнулись выконывать Божию волю, деля добра людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто працює у судових установах, каб виконували свою працю згодно з принципами справедливості і власного сумління. Тебе просим. Молимся за людей, стомлених життям і розчарованих неудачами, каб у воскреслий Єсус одарив їх своїм спокоєм і радостю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об житті вечным для святой памяти у Владимира Швабовича у другую годовину после его смерти. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. У перший четвер месяца особливий спосіб молимся об нових і шматликих і святих покликаннях до святарства, до монаства і до життя місійного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельников этой святой імши, каб мы, розважаючи над Божим Словом, умели так само кероваться им у нашем штодзенном житті. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Боже, наши молитвы и учини, каб, радуючися з мертвых повстанню Твоего Сына, мы были готовы оглядывать Его хвалу, який с Тобою живи и владарить праз усе веки вечные. Заспеваем песню все, Аллилуйя, Пан живе, на світанні Он воскрес, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Хай співає Божий люд, і ангели славять суд. Тішся, маті, бо син твой зновку з нами і з тобой. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поєднання и примирення, покорно Тебе просим,
каб Твой Сын одарился народы едностью и супокоем, який живи и владарец на веки вечные. Амен. Пан с вами, И с Духом Твоим. угору сердце, Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Христа, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб Ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў над сваёю уладу усё стварэнне і перадаў бясконца велічы Тваёй велічнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супакою. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть и з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дзякуючи, что учини нас згодными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно.
Памятай, Пане, про касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафом і абраннікам, со святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже, Ojcze всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, мы з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим себе, Пане, збав нас до сього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, и яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой, Пане, нехай заусёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, а будзе здароўлена душа моя.
знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий без світи, правдивий Бог. Стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Єсус приходить, щастя нам приносить, дик пойдем і знойдем криницю ласк Бога живого, з алтара святого, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Молимся. Небесный Отче, Ты насытил нас хлебом, яки даешь життя вечное. Учини, как мы с радостью были послухмяны Христового дару су свету, и вечно жили с Им у небесным владарстве, яки живи владарец на веки вечные. Амен. Дякуємо всім за супольну молитву. Тепер буде виставлений святейшого сакраменту, майове набоженство і молитви об покликаннях. О найсвятейшего Гостия, веди нас до небесных брам, тревожа тьму цена ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш земный шлях, у владарства свое прими. Амен. Скеруй свой позирк на Марию. Розпочинає місяць май. Місяць, коли ми особливим чином присвячаємо час Марії. Кожний день у наших парафіальних супольностях, у сім'ях ці індивідуально ми будемо розважати про Марію. Для того, щоб наші розважання були більш плінними, у гэтым годзе будем поглибляти їх, звернувшися до вчення святого Яна Павла II, якое заключено у його марійних катехезах. Тому скеруємо наш позирк на Марію, яка досконалим чином оживляє святость Костьола і з'являється узором для кожного з нас. Цудовна справа, якую Створца здійснив у Марії, дає мужчинам і жінкам можливість відкрити
нябачныя для гэтага часу вымярэнні свайго лёсу. Гледзячы на маці Пана, жанчыны змогуць лепш зразумець сваю годнасць і веліч сваёй місіі. Мужчыны таксама ў святле Дзевы Марыі могуць атрымаць больш поўнае і больш ураўнаважанае бачанне сваёй тоеснасці, сям'і і грамадства. Марыйная дактрына можа указаць і разнастайныя спосабы, дзякуючы якім ёсць жыццё ласкі, паглыбленне духоўную прыгажосць жанчыны. У той час, калі жанчыны бессаромна выкарыстоўваюць і ўспрымаюць яе як прадмет, пазбаўлены годнасці, што служаць задавальненню нізкіх інстынктаў, Марыя пацвярджае высакародны сэнс жаночай прыгожасці, якая з'яўляецца дарам і адлюстраваннем прыгажосці Бога. Праўда ў тым, што дасканаласць жанчыны, так як яна поўнасцю рэалізуецца ў Марыі. Можна здавацца, што першы погляд звышнатуральнай з'явы, якую немагчыма наследаваць, прыкладам занадта ўзнёслым, каб яго можна было рэалізаваць. Сапраўды адзіная ў сваім родзе святасць той, якая з самага пачатку атрымала прывілей безаганнага зачацця. А між тым, асаблівая святасць Марыі ні ў якім выпадку не з'яўляецца перашкодай на шляху наследавання Пана, і згодна з Божымі планамі яна павінна заахвочваць усіх хрысціянаў адкрывацца на асвячальную моц ласкі Бога. Сон, Христе, елейсон, Кирие, елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, молися, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Мати наимудрейшая, молися за нас.
за нас, столиця мудрості, причина нашей радости, молися за нас, святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас, святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас, золотый доме, ковчег заповету, молися за нас, брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас, оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас, сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас, королева анёлов, королева патриархов, молися за нас, королева пророков, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас, королева паннов, королева всех святых, молися нас, королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас, королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас, королева супокою, королева Беларуси, молися за нас, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Каб мы сталися годными обетованию Христовых, Молимся. Просим в Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трвам здоровьем души и тела, и прославна заступница святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и Залякай свой приход.
Пам'ятай, о найсвятейшая Панна Марии, что николи не здарилася, как покинула того, хто до Тебе утсякає, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить, гэтым довером натхнёны, до Тебе, у Пана над панами и Маці наша імкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешний плачучи стою, у Маці слова, не погарджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Амен. Пане Єсу, Ти обяцав быть з тими, хто любить Тебе, и хто чистым и щирым сердцем заховывает Твое Слово. Почуй нашу молитву. Ты сказал, коли двое з вас на землі згодно просили, каб об чым-небудзь, то станется им от Отца Моего, який у небесах. Натхненные гэтыми словами, мы с надеей просим Тебе об каштовной ласце дзеля добра Твоего Костела и дзеля збавления душ. Пошли нам святых святаров и консекрованных особ. Ты сказал своим учням, жниво сапраўды вялікае, да работников мало, тому просите Господара жнива, каб послал работников на жниво свое. Ты, Пане Езу, Господар жнива, Ты спрадвечный пастыр, які паспіць свой статок з айцовскім клопотом. Ты учинил костел сакраментом едности, ён аўчарня, у якой Ты збираешь своих овечек, нива Божая, якую Ты засяляешь, будовля, у якой Ты вугловый камень, сям'я, жыллё Бога сярод людей. Да Бога, які няспынна апякуецца сваімі дзецьмі і вядзе іх да жыццёвага шляху, узнясём нашыя малітвы. Ты даручыў нашым біскупу і святарам і усімі, хто прысвяціў Твайму служэнню, дай ім свайго святла духа еднасці, любові і супакою. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Ты хацеў, каб Твае вучні былі солью зямлі і святлом свету. Пане Езу, вядзі і асвячай сваіх святароў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пашлі работнікаў на жніво сваё, каб праславілася імя Тваё сярод усіх народаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Умацуй у паклікані кансекраваныя асобы, якія пакінулі ўсё дзеля Хрыста, Сына Твайго. Учыні іх жывым Евангеліем і сведчаннем святасці Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Настаўнік добры, дай маладым людзям пазнаць свой шлях, які Ты падрыхтаваў для іх, каб, ажыццяўляючы сваё пакліканне, яны сталі па-сапраўднымі шчаслівымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе за ўсіх хрысціянаў, учыні, каб яны, жывучы згодна са сваім пакліканнем, сведчылі перад усім пра Тваю любоў і дабрыню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Гэты величны сакрамент ушануймо шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у троице
Помолимся. Боже, Ты праз пасхальну таємницю Христа откупив усіх людей, заховывай у нас справу Твоей милосердности, каб мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоились отрымать яе плен, праз Христа Пана нашего. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна, та Єсусу честь і хвала. Весель się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja, z martwych stał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja, ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wieku i niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wieku i niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wieku
веку и станех му świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.